У гэтыя дні я ўзгадаў, як я быў яшчэ юнаком 90-е гады, а Александр Меленкевич стаў віцэ-мэрам Гародні. Ведаеце, у мяне от тады, як у юнака з'явілася надзея. Пазней, калі ён быў кандыдатам у прэзідэнты Беларусі, таксама была надзея. Надзея на тое, што хутка адбудуцца змены ў Беларусі, калі такія людзі прыходзяць у палітыку. Ці можна сёння сказаць, што з яго смерцю надзея знікла? Яна растварылася? Не. Я думаю, што надзею ён гэтую перадае разам з сілай. Сілы працягваюць змагацца за тое, што аб чым ён марыў, за вольную, дэмакратычную і залежную Беларусь. Александр Меленкевич был для белорусов человеком надеи. Надеи на будущую, европейскую, демократичную, добрую. А тому, что сам ён был демократичный, европейский и вельми был добрым человеком. Нас з ним звязывала шмат чаго. Перш за ўсё тое, што мы абодва былі гарадзенцамі і заўсёды цяжка, калі выдатны гарадзенец сыходзіць. Пазнаёміліся ў канцы 90-х гадоў, калі бацькі мяне бралі ў горадню на розныя летнікі. І это быў такі заўжды добры дзядзька, які вучыў мудрасці, беларускасці. А потым актыўна ўжо ў 2006 годзе перасекліся падчас выбарчай кампаніі. І я тады займаўся сайтамі, медыямі і прапанаваў сваю дапамогу, каб весці сайт Меленкевича. І у нас там была такая гвардыя маладых тэхнічных творчых людзей, якія проста спрыялі медыяслужбе падчас кампаніі Меленкевича. Ну і потым усё жыццё перасякаліся, то там, то сям, і нават цяпер у выгнанні ў Варшаве я ўдзельнічаў у вольным беларускім універсітэце. Ён заўжды дапамагаў нам у працы офісу і парадаю і сваім удзелам. Таму гэта чалавек, які заўжды быў побач, які быў блізкі многім беларусам. Доўга не маглі пазнаёміцца ў офлайне. Я пісаў яму наконт інтэрв'ю, нейкіх гісторый, года два я ўсё адкладаў, але ведаеш, табе як журналісту будзе добра разумець, што калісьці табе трэба ўзяць інтэрв'ю, табе трэба дамовіцца, а табе чалавек адмаўляе, ты на яго не круцішся, бо ён неяк так усё душэўна гэта рабіў, і мы з ім запісаліся для праекту «Гэта топ», і вельмі хочацца, каб сёння шмат людзей прыйшло, развіталася з ім, бо сапраўды чалавек, які шмат стварыў для Беларусі, шмат стварыў для свайго улюбленага Гродна, самы сапраўдны патрыёт. Гэта была кампанія, у якой раптам перафарматавалася беларуская грамадска-палітычная прастора, бо атрымалася дамовіцца пра адзінага кандыдата дэмакратычных сіл. Па-другое, гэтай асобай стаў чалавек не сталічны, які раптам выйшаў на нацыянальны ўзровень. Яго, безумоўна, ведалі людзі в рэгіёнах, яго, безумоўна, ведалі грамадскія лідары грамадскіх аб'яднанняў, бо да гэтага спадар Меленкевич правёў вялікую працу і ў штабе Домаша, і стварыўшы беларускую асацыяцыю рэсурсных цэнтраў, аб'яднаў шмат якія грамадскія ініцыятывы, але само па сабе гэта было нешта новае. Кампанія не прайшла так, як, можа быць, яе ў поўнай меры планавалі, але адна з мэтаў, якую ставіў Меленкевич у кампаніі, тады памятаю з інтэрв'ю, гэта што трэба прабудзіць грамадзянскую свядомасць у беларусаў. І, напэўна, менавіта гэта атрымалася зрабіць, бо не заўсёды менавіта такая мэта ставіцца, і эта мэта была дасягнута. Ну і само па сабе тое, што Меленкевич з рэгіянальнага ўзроўня падняўся на нацыянальны ўзровень, гэта адбывалася на відавоку і працягвалася далей, бо аказалася, што не вся палітыка робіцца на мінскім асфальце. Асабіста я яго не ведаў, але калі я яшчэ вучыўся ў школе, калі была плошча 6-го года, і я тады яшчэ не цікавіўся палітыкай, але былі два тэлеканалы РТВ і Евроньюз, і вось там я упершыню пабачыў тое, што адбываецца, даведаўся, што ёсць нейкія кандыдаты,
І тады мне вельмі спадабаўся Александр Меленкевич. Вось, і гэта быў такі час натхнення. Вось, і з 2006 года і дагэтуль і я, і маё пакаленне, тыя, хто вучыўся са мной, яны дагэтуль нясуць яшчэ вось той нейкі запал, які мы тады адчулі. Таму вельмі шкада, канешне, што такія людзі сыходзяць. Гэта для Беларусі легендарныя людзі, якія зрабілі шмат усяго і для свабоды, і для беларусаў, і для еўрапейскай будучыні.